дзякуючы табе, я зноў адчую радасць мацярынства. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Крыж такі цяжкі, што Езус падае, падае, знясілены грахамі. Мае грахі маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не ўпаў бы. Дарагі Езу, дапамажы нам, Маці, малітвай падымаць сваіх дзяцей з розных упадкаў, хвароб. Дай нам моцную веру, надзею, любоў, каб падымацца і несці разам з табою свой крыж. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. На крыжовым шляху Езуса стаіць яго святая Маці. Яна раздзяляе прыгнечанасць, боль, самоту свайго сына. Сын Божы церпіць, бо прыняў цела чалавека. Маці церпіць разам з ім. Яна не ўпала ў роспач. Найсвяцейшая Панна Марыя, навучы нас быць цярплівымі, навучы шукаць збаўленчыя ласкі ў лучнасці з табою і тваім сынам. Калі нашы дзеці хворыя альбо знаходзяцца ў складаных абставінах, ці калі папалі ў залежнасць ад алкаголю, наркотыкаў, камп'ютара. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Сымон Кірэнеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Бог ніколі не пакідае нас сам на сам з цяжкасцямі. Абавязкова знойдуцца людзі, якія скажуць добрае слова, выкажуць спачуванне. Дзякую, Божа, за ўсіх гэтых людзей, праз якіх прыходзіць дапамога нашым дзецям, за выхаваўцаў у дзіцячым садку, за настаўнікаў у школе, за святароў, за сясцёр законных, за ўсіх добрых людзей, якіх яны спаткалі і будуць сустракаць у сваім жыцці. Прабач мне, калі я магла дапамагчы бліжняму і не выкарыстала гэты шанец. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вераніка не звяртала ўвагу на іншых, не турбавалася, што пра яе скажуць. Яна бачыла перад сабой тваё святое аблічча. Езус, дапамажы нам быць мужнымі, калі трэба вызнаваць сваю веру там, дзе цябе не прызнаюць. Каб, гледзячы на нас, маці, нашы дзеці пазнавалі тваё аблічча. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мой Збавіцель, Ты ўпаў пад цяжарам крыжа, ужо каторы раз я паўтараю свой грэх. Ты прабачыў мне яго ў сакраманце пакаяння, а мая грэшная, слабая натура зноў паддалася спакусе. Ты нанова падымаеш. Навучы нас, Маці, так любіць сваіх дзяцей, каб заўсёды падаваць ім рукі дапамогі, у якіх бы абставінах яны не знаходзіліся і колькі б разоў не памыляліся. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус суцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Збавіцель, Ты паказаў мне прыклад мужнасці, церпячы ад ранаў, якія Табе нанеслі бичаваннем, несучы крыж на зраненым целе, Ты суцяшаеш жанчын. Ты прагнеш вечнага шчасця для нас і нашых дзяцей. Дазволь нам і нашым дзецям знаходзіцца каля Цябе блізка-блізка. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя дзявятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю. Свет адкупіў Ты. Каб па-сапраўднаму быць моцным, трэба пазнаць сваю слабасць. Знясілены Езус падае трэці раз. Такі вялікі цяжар грахоў чалавецтва, нашых грахоў, але зноў падымаецца, каб здзяйсніць справу збаўлення нас, чые грахі прыціскаюць яго да зямлі. О Езу, найцярплівейшы, Тваё трэцяе падзенне, найвялікшая пакора, Твая любоў не ведае межаў. Ты заўсёды прабачаеш нам, калі мы спатыкаемся. Не пакінь мяне, Пане, калі ахопяць роспач і сумненне. Дапамажы нам і нашым дзецям заўсёды памятаць, што Ты невычарпальная крыніца ласкаў. Вітай, Марыя. Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адценне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты дазволіў зняць вопратку, аголены стаіш перад сваімі катамі. Аддаў нам усё, нават вопратку са свайго святога цела, каб мы, веруючыя ў Цябе, маглі падымацца з самых цяжкіх грахоў. Абарані нашых дзяцей ад бессаромнасці, распусты, пажадлівасці, каб яны перад Тваім судзейскім тронам прадсталі ў беззаганным адзенні. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Езу мілы, Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу мілы, Цябе прыбіваюць вякамі да крыжа. Як так можа быць, каб у чалавека ўбівалі цвікі? Як часта мы, Езу, не ўсведамляем, што сваімі грахамі ўбіваем цвікі ў Тваё святое цела. Азіраючыся на сённяшні свет, мы бачым, як Цябе ўкрыжоўваюць сучасныя людзі. Прабач нам, выратуй нас у гэтым свеце, які не заўсёды прызнае Цябе. Дапамажы нашым дзецям быць мужнымі, дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за Табою. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог раскрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. Ты не захацеў быць паслухмяным Езусу Хрысту. І вось цяпер мы бачым яго на крыжы. Але воля Айца здзейснілася. Ці ты задаволены сваёй перамогай? Там, на крыжы, і тваё месца. Твая злосць пакуль што перамагла дабрыню Божую, але ці надоўга? Хутка ты павінен будзеш прасіць прабачэння ў Хрыста у сваім жыцці альбо ў хвіліну смерці, а калі не захочаш, будзеш шкадаваць усю вечнасць. Для сапраўднай маці няма нічога даражэй за сваё дзіця. Наша сэрца напоўнена трывогай за будучыню нашых дзяцей. І самая лепшая дапамога — малітва. Езу, дай нам такую ласку, каб мы заўсёды памяталі, як моцна Ты нас палюбіў. Магутны Божа, Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, таму што гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаем Табе нашых дзяцей, вазьмі іх у свае рукі, вядзі іх добрымі шляхамі, абараняй ад усялякага зла. А мы, занепакоеныя маці, нічога не можам, толькі прасіць Цябе, магутны Божа, хай станецца воля Твая. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Адам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог раскрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. Мёртвае цела Збавіцеля ў руках Святой Маці. Маці Божая дала нам Езуса здаровага і поўнага сіл. Мы аддаём у яе рукі мёртвага Сына, бичаванага, скрываўленага, у цярновай кароне, з прабітым сэрцам. Маці журботная, гэта Сын твой. Меч пранікае ў тваё сэрца, душу захлынула мора горычы, але ты не скардзішся, такая воля Бога. Усемагутны Божа, дапамажы нам, Маці, распазнаць і з пакорай прыняць Тваю святую волю, асабліва адносна жыцця нашых дзяцей. Навучы нас, Божа, давяраць Табе. Дапамажы нам пазбавіцца ад страху і перакласці ўсе свае боязі за нашых дзяцей у Твае рукі. Мы пацвярджаем нашу залежнасць ад Цябе. Таму кожны з нас гаворыць: «Пане, мне цяжка, я прашу Цябе, дапамажы мне». Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Адам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог раскрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. Збавіцель роду людскога ляжыць у грабніцы. Скончыліся пакуты, набліжаецца з мёртвых паўстанне. Так і мы тут, на зямлі, жывём свой адрэзак часу. Мы таксама часовыя апекуны. душаў нашых дзяцей. Езу, дапамажы нам, каб гэты адрэзак часу, які даў нам Бог, мы не змарнавалі, але заслужылі валадарства Тваё і прывялі да Цябе нашых дарагіх дзяцей. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Езу Хрысце, Збавіцель наш і Ахоўнік, прымі пакаянне ад нас, грэшнікаў, праз гэты крыжовы шлях. Ты сваімі мукамі і смерцю заплаціў за нашы правіны і заслужыў нам жыццё вечнае. Прымі ж, Ойча, у падзяку ад нас, Маці, у малітве хоць гэтую крыжовую дарогу, якую мы прайшлі разам з Табою. Калі будзе на гэта Твая воля, дазволь і надалей жыць з гэтым пачуццём ачышчэння і вялікай Тваёй ласкі, і дайсці да апошняй хвіліны нашага жыцця. Калі нашыя душы паўстануць на суд перад Нябесным Айцом. Каб атрымаць адпуст, памолімся ў інтэнцыях Айца Святога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пане, Ты бачыш, крыж Твой не мінаю.